Працягваем выпуск. Моладзь не толькі будучыня, але і сучаснасць Беларусі. Намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Андрэй Кунцэвіч сёння наведаў Гомельскі дзяржаўны ўніверсітэт імя Францыска Скарыны. Нагода для сустрэчы з выкладчыкамі і студэнтамі ВНУ адзіны дзень інфармавання. Яго тэма – перапіс насельніцтва, які адбудзецца з 4 па 30 кастрычніка. Галоўныя асаблівасці – адмова ад папяровых носьбітаў і шырокае выкарыстанне сучасных тэхналогій. Дадзены, якія будуць атрыманы падчас яго, паўплываюць на планаванне розных сфер жыцця краіны ў перспектыве. Андрэй Кунцэвіч не толькі расказваў. Важная частка сустрэчы – размова з аўдыторыяй. Выбарчая кампанія – маладзёжная палітыка. Намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта адказаў на ўсе пытанні. Надо прекрасно понимать, что сегодня молодежь – это не только будущее Беларуси, это и ее настоящее. Это люди, которые мыслят современно, это люди, которые мыслят креативно, и они сегодня, уже сегодня хотят активно участвовать в дальнейшем развитии нашей страны. Подобные встречи как раз-таки нужны для того, чтобы услышать молодежь, послушать молодежь, ну и, кроме того, довести конкретную информацию, что называется, из первых уст, то, что от нас и требует сегодня глава государства.